Спецслужбы Чэхіі заявілі пра супольную акцыю з Румыніяй і Вугоршчынай. Яе вынікам сталася ліквідацыя шпіёнскай сеткі КДБ, што дзеяла ў Еўропе. Ва ўдзеле ў шпіёнскай сетцы абвінавацілі беларускага дыпламата ў Чэхіі і абвесцілі яго персонаю нон-грата. Паводле крыніцаў Радыё Свабода гаворка пра Мікалая Дукшту, дарадцу беларускай амбасады ў Празе. На дадатак, Польшча таксама вышле беларускага дыпламата, якога абвінавацілі ў спрыянні агрэсіўным дзеянням. Подорваны серьезно возможности Российской Федерации за рубежом, и, возможно, они укрепляют свои отношения оперативные с союзными спецслужбами, прежде всего с КГБ Беларуси, и пользуются их услугами точно так же, как в советское время существовало сотрудничество между КГБ Советского Союза, а также Штази в ГДР. У склад шпіёнскай сеткі КДБ уваходзіў былы намеснік дырэктара службы інфармацыі і бяспекі Малдовы Александру Белан, якога затрымалі ў Румыніі. Паводле G4 медыа яго падазраюць у перадачы сакрэтных звестак спецслужбам Лукашэнкі. На дадатак, як паведамляюць журналісты вугорскага выдання Telex, яшчэ адзін беларус мае дачыненне да шпіёнскай сеткі. Гэта неназваны мужчына, які, цытата, жыве каля польска-беларускай мяжы, працуе таксістам і ёсць чальцом беларускай апазіцыі.